Які спектакль зладзіў Лукашенко перад сваім чарговым госцем, што за непрыемнасці здарыліся ў былога камандзіра АМАПа Дмітрыя Балабы, а таксама чаму скардзіцца Рыгор Азаронак. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко чакае ў Беларусі гіганцкую колькасць мігрантаў з Азіі. Учора ў Мінск прыляцела вялікая дэлегацыя з Пакістана на чале з прэм'ер-міністрам Шахбазам Шарыфам. У аэрапорце яго сустракаў прэм'ер-міністр Аляксандр Турчин, а пасля частка візіцёраў адправілася ў рэзідэнцыю Лукашэнкі на так званую нефармальную сустрэчу. Шарыф захапіў з сабой сваю сям'ю, у тым ліку і брата Наваза, які раней таксама займаў пост прэм'ер-міністра і таксама прыязджаў у Мінск. Усхваляваны Лукашенко зладзіў перад імі сеанс дэманстратыўнай гасціннасці. Шахбаз, как ты жив Очень хорошо. Рада вас видеть. Держит слово, сказала приеду, приехал. You promised to come, and you're here. Yes, I'm very happy to be here. З беларускага боку ў гэтым міні-спектаклі акрамя Лукашэнкі паўдзельнічалі і яго сыны Дмітрый ды Мікалай. Яны сціпла стаялі за спінай бацькі, пакуль той іх не прадставіў гасцям. Пасля браты, якім было крыху няёмка падчас усёй гэтай сцэнкі, уручылі кветкі пакістанскім жанчынам. Это мои дети. How are you? Fine, thank you. Good to see you. And good to meet you. This is the first country that we are visiting together. Сёння ж у палацы незалежнасці прайшлі афіцыйныя перамовы. Па завядзёнцы чарговаму госцю Лукашенко даволі нясціпла спрабаваў уцюхаць усё, што можна. Я очень хорошо знаю, что нужно Пакистану. Вы также хорошо знаете, что нужно Беларуси от Пакистана. И думаю, что в процессе этого визита члены правительства и руководители крупных компаний договорились о перспективах сотрудничества. Шахбаз Шарыф у сваю чаргу не адставаў у ліслівасці. Асабліва гостя з Пакістана ўразіла чысціня мінскіх праспектаў. Вчера, когда я приземлился и ехал в Минск на машине, я смотрел по сторонам, я видел прекрасное строение и видел, какой прекрасной стала ваша страна, в том числе под вашим мудрым руководством. Господин президент, меня также поразила чистота ваших улиц. Должен отметить, что в Москве есть отдельные улицы и проспекты чистые, но ваши, похоже, еще более чистые, чем в Москве. Для рэалізацыі гандлёвых планаў разам з кіраўніцтвам Пакістана ў Мінск прыехала і вялікая бізнес-дэлегацыя. Былі абмеркаваныя супольныя праекты, у тым ліку зборка беларускай сельгастэхнікі ў Пакістане, а таксама пастаўкі насення, лекаў, прадукцыі машынабудавання і электратранспарту. Акрамя таго, Беларусь і Пакістан падпісалі шэраг пагадненняў у сферы бяспекі. Аднак галоўнае, пра што ўдалося дамовіцца Лукашэнку з Шарыфам, гэта запрашэнне ў Беларусь вялікай колькасці пакістанскіх працоўных мігрантаў. Імі будуць замяняць беларусаў, якія з'ехалі за мяжу, ці каго звольнілі па палітычных матывах. Господин премьер-министр, мы только что обсуждали с вами очень важную, деликатную тему трудовых ресурсов. Мы знаем, что это огромнейший резерв Пакистана. Вы обладаете огромным количеством людей, которые готовы работать в Беларуси. Па словах Лукашэнкі, Беларусь гатовая прыняць да 150 тысяч пакістанцаў, а паспрыяць іх пераезду павінна адкрыццё прамога авіярэйса паміж Ісламабадам і Мінскам. Колькасць пакістанскіх мігрантаў, якімі Лукашенко хоча заткнуць дзіркі на прадпрыемствах, параўнальная з насельніцтвам такіх гарадоў, як Барысаў і Пінск. Але ўсё роўна нават 150 тысяч замежнікаў не здольныя запоўніць усе вакансіі, лічба якіх толькі па афіцыйных падліках падабралася да 200 тысяч. Аднак можна меркаваць, што акрамя працаўладкавання Лукашенко масавай працоўнай міграцыі хоча забіць і другога зайца, стварыўшы напружанне на заходніх межах Беларусі. Нельга выключаць, што госці з Пакістана замест працы на умоўным МТЗ абяруць больш камфортнае жыццё дзесьці ў Еўропе і зноў пачнуць масава штурмаваць граніцы з Польшчай, Літвой ці Латвіяй.
Азаронак заявіў, што хоча быць суайчыннікам Пушкіна і Дастаеўскага. Адыёзны прапагандыст узяў удзел у форуме з назвай «Еўразія. Тэрыторыя традыцыйных каштоўнасцяў», які праходзіў у Маскве. Падчас свайго выступу ён расхваліў так званую саюзную дзяржаву і заявіў, што Расія – гэта гарант развіцця і суверэнітэту тых, хто з ёй сябруе. А пасля Азаронак, якога падобна ушчамляе яго беларускае паходжанне, падзяліўся сваімі перажываннямі за лёс вялікай Расіі, прадстаўніком якой яму вельмі хочацца быть. Часто Александр Григорьевич говорит, что, например, тот же русский язык – это наш русский язык. Я не хочу ощущать себя хуторянином с кастрюлей на голове в вышиванке и быть этим очень сильно счастливым. Я хочу быть соотечественником Пушкина, Достоевского, Лермонтова, Гоголя, и это для меня очень важно, как для меня лично, для моей страны, для моего народа. Працяг цьмянай гісторыі са знікненнем спікеркі каардынацыйнай рады Анжалікі Мельнікавай. З рахунку фонду, які яна заснавала, былі знятыя грошы. Пра гэта паведаміла крыніца тэлеканала Белсат у Міністэрстве замежных спраў Польшчы. На рахункі фонду Мельнікавай Беларусь Ліберці пераводзіліся грошы на дзейнасць каардынацыйнай рады і кіберпартызанаў. Доступ да гэтых сродкаў быў толькі ў спікеркі КР, якая, як сцвярджаецца, асабіста зняла тыя грошы. Але пытаннямі застаюцца сума, час зняцця і пры якіх абставінах яно было зробленае па сваёй волі ці пад прымусам. Месцазнаходжанне Анжалікі Мельнікавай застаецца невядомым. Апошні раз ужывую яе бачылі некалькі месяцаў таму, а онлайн-камунікацыя з жанчынай адсутнічае з 25 сакавіка. Як высветлілася, Мельнікава пакінула тэрыторыю Еўрасаюза яшчэ ў лютым, а яе былы муж з дачкамі з'ехаў з Польшчы ў Беларусь 3 сакавіка. Тым часам фонд «Беларусь Ліберці» змяніў кіраўніка, і з 9 красавіка ім стаў Віталь Пацехін. Ён былы вайсковец, якога ў Беларусі завочна асудзілі за атаку дронамі на базу Амапа. З будынка Губазіка хочуць зрабіць малую сцэну купалаўскага тэатра. Сталічныя ўлады пачалі падрыхтоўку да тысячагоддзя Мінска. Нягледзячы на тое, што яно адбудзецца ажно ў 2067 годзе, некаторыя змены мусяць адбыцца ўжо ў найбліжэйшыя гады. Адміністрацыя цэнтральнага раёна Мінска пачала грамадскае абмеркаванне праекта зменаў гістарычнага цэнтра горада. Збольшага гэты дакумент прапануе толькі касметычныя змены без рэальнага паляпшэння і выпраўлення старых памылак у гістарычнай гарадской прасторы. А з глобальных ідэй гэта будаўніцтва аўтамабільнага тунэля пад плошчай Свабоды, а таксама стварэнне музейнага комплекса на замчышчы з аднаўленнем абарончых збудаванняў і замкавай брамы. Гэтыя змены плануюцца на далёкую перспектыву, але ёсць і некалькі цікавых рэчаў, якія плануюць рэалізаваць да 2030 года. Напрыклад, Губазіку давядзецца з'ехаць са свайго будынка на Рэвалюцыйнай вуліцы, бо яго плануюць рэканструяваць пад малую сцэну тэатра Янкі Купалы. Для гэтага да былога дома мінскага віцэ-губернатара зробяць прыбудову з двара, а ў саміх дварах Губазіка і архікафедральнага касцёла хочуць разбіць выставачны сквер. Ці будуць рэалізаваныя гэтыя планы, пакуль застаецца пытаннем. Да 24 красавіка ў адміністрацыі цэнтральнага раёна ідзе грамадскае абмеркаванне праекта, а заўвагі і прапановы просяць дасылаць у пісьмовай форме. У Беларусі адмянілі дзіцячых стаматолагаў. Мінздароўя аб'яднала ў адну спецыяльнасць дактароў-стаматолагаў для дарослых і дзяцей, а пазіцыю дзіцячых дантыстаў выключылі з наменклатуры пасад медработнікаў. Як сцвярджае ведамства, такое рашэнне мусіць палепшыць даступнасць стаматалагічнай дапамогі, бо яе зможа аказваць больш шырокае кола дактароў. Цяпер усіх стаматолагаў будуць рыхтаваць па адзіным адукацыйным стандарце. Падчас навучання студэнты будуць атрымліваць базавыя навыкі па ўсіх раздзелах стаматалогіі, у тым ліку і па дзіцячым узросце. Раней улады ўжо спрабавалі зрабіць лячэнне зубоў больш танным. Былі ўведзеныя максімальныя тарыфы на паслугі, аднак гэта не дала чаканага эфекту. Стаматалогія ў Беларусі як была дарагой, так і засталася, а ў рэгіёнах прыёму да профільных спецыялістаў трэба чакаць месяцамі. Праект шматпавярховіка, які хацела пабудаваць ведамства Дмітрыя Балабы, завярнулі па вельмі незвычайнай прычыне. Фізкультурна-спартовае таварыства «Дынама» замест свайго двухпавярховага інтэрната за Акадэміяй навук планавала паставіць 6павярховы апарт-гатэль. Яго праект быў вынесены на грамадскае абмеркаванне, аднак у адміністрацыю Першамайскага раёна Мінска паступілі два звароты. І гэта кепскія навіны для былога камандзіра мінскага Амапа Дмітрыя Балабы, які са студзеня кіруе ведамствам.
Першы зварот напісалі жыхары суседніх дамоў. Яны знайшлі памылкі ў праекце, якія тычацца выканання санітарных нормаў і разліку патрэбнай колькасці парковачных месцаў. Аднак сапраўды незвычайным аказаўся другі ліст, які даслала Акадэмія навук Беларусі. Навукоўцы заявілі, што будаўніцтва гмаха ў гэтым месцы ў прынцыпе немагчымае. Паводле іх слоў, ён перакрые працоўныя сектары прыёмнай антэны, што выкліча збоі ў працы беларускай касмічнай сістэмы дыстанцыйнага зандавання зямлі. Калі на незадаволенасць простых беларусаў яшчэ можна было б заплюшчыць вочы, то супраць меркавання навукоўцаў улады вырашылі не ісці, і ў выніку архітэктурная рада завярнула дынамаўскі праект і адправіла яго на дапрацоўку. У Рэчыцы да Дня перамогі аднаўляюць самалёт, які не мае ніякага дачынення да другой сусветнай вайны. У майстэрнях «Беларус нафты» займаюцца рэканструкцыяй савецкага кукурузніка Ан-2. Яго збіраюцца паставіць на пастаменце ў гонар ураджэнца раёна Сцяпана Гошкі, які першым з ваенных лётчыкаў здзейсніў паветраны таран. Але ж ёсць нюансы, бо Гашко лятаў на знішчальніку як адзін, а мадэль Ан-2 была распрацаваная толькі пасля вайны. Да ўсяго іншага, кукурузнік, які марафецяць у Рэчыцы, увогуле быў выраблены ў 1990 годзе, але гэта ніяк не бянтэжыць ініцыятараў дзіўнай акцыі, сярод якіх ёсць прарасійскі актывіст Уладзімір Габроў. Гэты чалавек актыўна падтрымлівае агрэсію супраць Украіны, а музею Рэчыцкай гімназіі ён падарыў кувалду ад ПВК «Вагнер». Идея зародилась год назад, поскольку для меня это один из важнейших праздников в моей жизни. Со слезами на глазах с детства у меня это все. И я не мог представить, что в обычном режиме 80 лет Победы мы просто снова придем в очередной раз, положим веночки, цветочки. Хотелось что-то более глобального, более памятного. Ва ўкраіне знік яшчэ адзін беларус, які ваяваў на баку акупантаў. У тэматычнай суполцы УКонтакце, дзе шукаюць зніклых без вестак расійскіх вайскоўцаў, з'явілася інфармацыя пра яшчэ аднаго ўраджэнца Беларусі. Дмітрыю Страху 47 гадоў, і ён родам з Ашмянскага раёна, але апошнім часам жыў у Валожыне. Як піша «Зеркало» са спасылкай на Белпол, мужчына працаваў у энергасетках, а таксама ў мясцовых ЖКГ і ПМК. Ёсць у яго біяграфіі 3 судзімасці, 2 з якіх былі за крадзяжы. Жонка Дмітрыя Страха піша, што апошні раз яе муж выходзіў на сувязь 10 сакавіка. Ён казаў, што знаходзіцца ў Луганскай вобласці і што падпісаў кантракт з часцю з Ніжняга Новгарада. Пасля гэтага беларус проста знік. Аўтаслесара з Мінска асудзілі па 4 палітычных артыкулах. Андрэю Урублеўскаму 53 гады. Ураджэнец Асіповічаў апошнія гады жыў у сталіцы і працаваў аўтаслесарам на адной з СТА. Яго затрымалі і асудзілі па 4 артыкулах: абраза прадстаўніка ўлады, абраза Лукашэнкі, распаліванне варожасці і ўдзел у экстрэмісцкім фарміраванні. Па гэтых артыкулах Урублеўскаму пагражала да 6 гадоў калоніі. Сутнасць абвінавачванню і канчатковы прысуд невядомыя, але ж мужчыну дакладна прысудзілі турэмны тэрмін. Да ўсяго іншага Андрэя Урублеўскага уключылі ў спіс тэрарыстаў. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.